Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і вельмі рады першы раз у новым 25-м годзе у нас у эфіры, і гэта сведчанне таго, што мы і ў наступным годзе працягнем рэгулярна сустракацца з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук, сябрам вольнай Беларусі Паўлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Хацеў бы адразу, карыстаючыся магчымасцю, павіншаваць гледачоў, слухачоў з наступіўшым 2025 годам, з і каталіцкім прайшоўшым раством, і праваслаўным. Ну і нягледзячы на тое, што гэты год ужо паказвае, што ён будзе вельмі дынамічны і непрадказальны, каб усё ж такі больш пазітыўных было і аналізаў, і больш пазітыўных прагнозаў, і больш пазітыўных падзей для Беларусі, для кожнага з нас. Ну і давайте, можа быць, з такога пазітыўнага, хаця ўсё умоўна у нашым свеце, ўсё перакруцілася, потому што радуемся ўжо таму факту, што чалавека, які знаходзіцца за кратамі, але які знаходзіўся больш за 600 дзён у рэжыме інкамунікада, хаця бы фота і кароткае відэо показалі. Я кажу зараз пра Віктара Бабарыку, фота і кароткае відэо з якім з'явілася у прапагандысцкіх тэлеграм-каналах, але гэта можа быць нейкім там сведчаннем нейкага пазітыву? У сістэмным агульным кантэксце наўрад ці, канешне, мы можам ацэньваць гэта як такая гульня рэжыма Лукашенка, пра што мы неаднакротна казалі, перадвыбарчая, паслявыбарчая кампанія. Я упэўнены, што Лукашенка рыхтуецца да таго, каб пасля выбараў 25-го года засталося пару тыдняў перазапусціць і падрыхтаваць грамадства да таго, што будзе нейкім чынам перазапушчаны палітычны кантракт, што ён адновіць сваю легітымнасць. 5 год у цяжкіх умовах ён здолеў атрымаць уладу, у апазіцыі нічога не атрымалася, нягледзячы на ізаляцыю, санкцыі, вайну. Вось ён захаваў там унутраную стабільнасць, не ўцягнуў Беларусь у вайну, нягледзячы на тое, што з краінай скарысталіся расейцы для агрэсіі супраць Украіны, што захаду ўжо па сутнасці няма выбару, акрамя якога пачаць нейкі унутраны фармальны дыялог з Лукашенка, размарозка, прынамсі, дыпламатычных адносінаў. І якраз дзеля гэтага, каб стварыць пазітыўны фон вось гэтай кампаніі, выбарам самім, яшчэ невядома, што яшчэ сказаў Віктар Бабарыка, бо не думаю, што проста так там яго паказалі, проста засведчыць, што ён жывы і з ім усё добра. Магчыма, былі таксама нейкія іншыя словы ці нейкія іншыя нататкі перададзены. Магчыма, Пратасевіч гэта агучыць, як зараз відавочна асноўны такі прапагандыст і канал пасланняў рэжыма на захад, але агульна гэта павінна стварыць пазітыўны кантэкст, антураж вакол выбараў, дня галасавання, дня фальсіфікацый, і пасля гэтага ўжо больш інтэнсіўна прадаваць новую рэчаіснасць не толькі ўнутры краіны, яна ўжо там стабільна замацавалася, але перш за ўсё на захад прадэманстраваць, што выбару у вас няма. Не трэба там прызнаваць вынікаў. Выбары, яшчэ раз падкрэслю, ніколі прэзідэнцкія вынікі не прызнаваліся пасля 96-го году. Ніколі Лукашенка не прызнавалі легітымным прэзідэнтам краіны, але вялі з ім перамовы. Вось давайте вяртацца да гэтага фармату. Можете называць мяне як заўгодна, там дыктатарам ці узурпатарам, але факт застаецца фактам. Я кантралюю краіну, у маіх руках лёсы людзей. Вось давайте дамаўляйцеся. Як будзем дамаўляцца, што вы пакладзеце на стол, гэта ўжо вашае пытанне. Вось, калі ласка, новая рэчаіснасць, давайте з гэтым нешта рабіць. І якраз вось як мы бачым, ён
да апошняга утрымліваў вось гэтую інтрыгу. На пачатку Марыю Калеснікаву паказаў, на пачатку ствараліся пэўныя спекуляцыі, што яны там у жудасным стане. Канешне, па Віктару Бабарыкі можна сказаць, што ён у такіх псіхалагічна і фізічна цяжкіх умовах утрымліваецца. Я думаю, што адмыслова вядзецца ціск на яго. Ну і вось урэшце рэшт паказалі на закуску, прабачце, што ўжо такія словы кажу, Бабарыка, магчыма, не выключаю, што могуць паказаць і Ціханаўскага, і што могуць паказаць і Паўла Севярынца, і Статкевіча, і ўсё гэта, конечно... Вот мы как-то вот говорим про таких асноўных, умоўна кажучы, нейкіх персонаў, але не толькі ж Калеснікава, Бабарыка, Ціханаўскі знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада. Шмат людзей палітвязняў знаходзіцца ў такім рэжыме. Я думаю, што можа сітуацыя змяніцца, змягчыцца ў сэнсе вось нават такога кантэкста, але ведаеце, мне ўсё гэта пакідае такі несмачны ўражанне, што людзей, як ведаеце, звяроў у зоапарку вось паказваюць, вось паглядзіце. І потым знову вось усе прыльнулі да экранаў, паглядзелі як на жывёлаў у зоапарку, і потым усё працягваецца далей. Вось гэта, канешне, найбольш прыніжальнае, і я лічу нават для такога антыгуманнага рэжыму Лукашенка, па сутнасці, жаданне прынізіць. Вось гэта такое псіхалагічнае прыняжэнне не толькі людзей, якія знаходзяцца ў вязніцах, так, але прыняжэнне псіхалагічнае таксама і тых, хто паўстаў супраць рэжыму ў 2020 годам. Гэта таксама вось такое маральнае прыняжэнне ўсіх людзей, якія там удзельнічалі ў пратэстах, якія галасавалі супраць Лукашенка, якія падтрымалі альтэрнатыўных кандыдатаў, неважна з якой матывацыі, просто вось паказчык такое прыняжэнне, што мы можам зрабіць і зрабілі з вашымі нібы там правадарамі, лідарамі і гэтак далей. Канешне, мы не можам гэта нават у блізкай ступені параўноўваць з тым, што было ў Іраку пры Саддаме Хусейне, што ў Паўночнай Карэі, ці што адбылося пры Башар аль-Асадзе ў Сірыі, там масавыя забойствы. Але вось гэта ён таксама выкарыстоўвае. Разумееце, вось гэтую сітуацыю ў Сірыі, дзе выкрываюцца ўсё больш і больш магільнікаў з масавымі захаваннямі, гэта таксама, вось вы тут мяне лічыце пачвары, вось паглядзіце, што там, і вы нічога не маглі зрабіць, робіцца. Але у любым выпадку, канешне, ён намагаецца стварыць пазітыўны фон галасаванню, і потым, канешне, пазітыўны фон маркетынгавы, такі вось жудасны, канешне. Прыходзіцца параўнанні выкарыстоўваць словы, але прадаць потым вынікі новай сітуацыі, новага цыклу или выніку постэлектаральнага цыклу ўжо на захад. І мне падаецца, заходнікі ў той ці іншай ступені будуць спрабаваць, калі дамаўляцца няма пра што, але наладзіць нейкую камунікацыю дзеля таго, каб прынамсі адбылося вызваленне больш масавае палітычных зняволеных. Канешне, гэта не будзе у одну гадзіну, у одну хвіліну рабіцца, гэта будзе паступова, групамі, каб не стварылася ўражанне, што Лукашенко там саступае. Так? Ён будзе утрымліваць атмасферу ціску, тэрору. Дарэчы, вось як прыклад, гэта новыя ініцыятывы, там забіраць дзяцей у апазіцыйна настроеных грамадзянаў. Гэта таксама захаванне атмасферы страху, пры тым, што можа панізіцца ступень фізычных рэпрэсій. Вось псіхалагічная ступень рэпрэсій будзе ўзрастаць вось праз такія ініцыятывы, але фізычная можа пайсці на спад. Прынамсі, мне падаецца гэта лагічным, настолькі, насколькі гэта можа быць лагічным у той сітуацыі, у якой мы сёння знаходзімся.
Ну я не юрыст, я не ведаю, от крыху пазней у нас сапраўды будуць юрысты Ганна Мацееўская і Марыя Колесава Гудзіліна, мы з імі закранем гэты момант, але здаецца сам рэжым інкамунікада гэта антызаконная, ну как бы гэта по прынцыпе іногда не да законаў, і вот яны выводзяць з гэтага незаконнага стану чалавека, кажуць, ну вот, паглядзіце, ён жывы, ён ёсць, мы вам яго показалі, і што тут павінны усе і на захадзе, і ў дэмсупольнасці, і ў Беларусі пляскаць у далоні, падаць на калені і гаварыць: ой, які гуманітарны трэк, ой, які гуманны Лукашенко. На гэта разлік, на гэта робіцца разлік, і заўсёды псіхалагічна так працуе. Тут хутчэй трэба размаўляць нават з гэтымі сацыяльнымі псіхолагамі. На гэта працэс стварэння напружанасці, давядзення гэтай напружанасці да піку, калі вось ужо нават малейшая там нейкая саступка, дэманстрацыя пазітыўнага кірунку, там тренду, так стварае пазітыўную рэакцыю грамадства. Ну, у дачыненні да таго, што, ну, вось, паглядзіце, ёсць спадзяванне на нешта лепшае. Это, скажем, вельмі распаўсюджаны элемент маніпуляцыі пачуццямі, чаканнямі людзей. І зараз я думаю, што нават у дэмакратычнай такой жорсткай апазіцыі вялікія чаканні на тое, што ўсё роўна, нягледзячы там на крытыку, што пасля 26-го нейкім чынам адбудзецца змена ва ўнутранай палітыцы. Там ясна, што рэжыму і Беларусі ўжо пакуль ёсць такая сітуацыя, якая ёсць у геапалітычным плане, не стане такой, якой яна была там да 20-го году, расчыненая на захад з дыялогамі, з нейкімі там канферэнцыямі у Менску, з вялікімі размовамі Лукашенка з грамадствам. Але прынамсі, што спадзе вось гэтая хваля фізычных рэпрэсій. Вось на гэта на сённяшні дзень ва ўмовах вось такога жорсткага ціску і працяглых рэпрэсій людзі спадзяюцца ўжо на меншае. Калі ўсё забіраюць, то ўжо нават радуешся кавалку хлеба, калі няма магчымасці гэтаму супрацьстаяць. Насамрэч у такой сітуацыі, калі рэсурсаў для ўнутранага супраціву, знову фізічнага уздзеяння на ўладу ўжо не існуе, іх няма. Грамадства разбіта, задаўлена, грамадзянская супольнасць знішчаная, вось гэтай унутранай кансалідацыі, чакання, што там нейкія там працэсы пачнуцца. Ну, і гэта наіўна чакаць. Таму людзі будуць, канешне, радавацца таму, што хаця б ўжо не грукаюцца ўначы, не взламваюць дзверы, не нішчаць маёмасць, хаця б вось панізіць узровень, ступень рэпрэсіяў і ўжо не чакаць ужо нейкай там адлігі лібералізацыі, а ўжо прыняць па факту тое, што ёсць, хаця б без такіх сістэмных масавых фізічных рэпрэсій. Вось так дакладна вы акрэслілі, што тут катэгорыі законнасць, незаконнасць, яны не працуюць, іх бессэнсоўна ўвогуле выкарыстоўваць у кантэксце Беларусі і пытаць у адвакатаў ці юрыстаў, ці гэта закон. Ну, няма, не працуе. Закон на сённяшні дзень гэта сіла. Працуе закон сілы, закон абсалютнай волі, неабмежаванай дыктатара. Это, ну, вось такі аўтарытарны валюнтарысцкі рэжым, калі воля, жаданне захаваць уладу фактычна нават знішчае тыя умоўна прававыя элементы не прававой дзяржавы, а прававыя элементы, якія існавалі ў рэжыме Беларусі да 20-го году. Там заўсёды закон не працаваў у дачыненні да апазіцыі ніколі. Ні ў якім кантэксце. Толькі той факт, што гэта быў антыправавы рэжым, на масавым узроўні заўважылі толькі пасля ў 20-м годзе. А тое, што ніякі закон, ніякае права там не працавала, амаль усе
тыя, хто меў дачыненне з апазіцыйнай палітыкай, на сябе адчулі у тым ці іншым выглядзе. Усе прайшлі праз рэпрэсіі, якія не заўважала большасць да 20-го году. Але я прайшоў праз рэпрэсіі, і вы прайшлі, там, і журналісты у тым ці іншым выглядзе праз псіхалагічны, палітычны, прававы ціск прайшлі усе тыя, хто меў дачыненне з палітычнай ці дзейнасцю ці незалежнай журналістыкай. Шкада, што трэба было вось такіх падзей, каб грамадства зразумела, што такое рэжым Лукашенка, і для якіх ён быў прымальны амаль 20 там з нечым год. Умоўна кажучы, зараз так змясціліся там межы ці парогі ўспрыняцця і разумення сітуацыі, такая адаптацыя адбылася, калі, умоўна кажучы, там раней там у 10-м годзе там ці ну, не ў 10-м, там іншае, калі там вызвалялі палітвязняў, і от выйшлі ўсе палітвязні на волю, колькі іх там было, там 5, 7, 9 чалавек, яны выйшлі, і так пачалася нейкая адліга, перамовы з захадам, а цяпер с незаконнага рэжыму інкамунікада вывели чалавека, показалі нам яго фото, і пры гэтым усе разумеюць, што это не азначае, што яго там памілуюць, што яго вызваляць, што ён застанецца за кратамі, усе гэта разумеюць, он просто жывы. Да, але тое, што пацверджанне таго, што ён жывы і што яго вывели з гэтага рэжыма, гэта ўжо як такое, що о, все, адліга, ўжо нешта змянілася, пацяпленне палітычнае. Ну, я думаю, што такіх ужо наіўных людзей, якія будуць верыць у нейкае палітычнае пацяпленне, не будзе, але галасы, якія гучалі да гэтага, неабходнасць там прымярэння, перагарнуць старонку, ну, яны будуць ужо больш і больш гучнымі і прымальнымі. Ну, калі вось гэтай... Але ёсць падставы для того, каб сапраўды яны больш гучнымі станавіліся. Вот фото бабарыкі, і ўсё, і это значит повод больш гучна. Не, ну там я думаю, што акрамя вось гэтага сустрэчы Пратасевіча з бабарыкай будуць іншыя захады, але ўжо пасля 26-го году. Ну, пытанне ў асноўным, якую мэту ставіць рэжым, ці ён у стане на сённяшні дзень, рэжым Лукашенка на сённяшні дзень нейкім чынам не тое, што перазапусціць адносіны з захадам, гэта немагчыма, а ну, прынамсі для сябе злагодзіць сітуацыю ўнутры Беларусі, бо таксама рэпрэсіі і ўнутраны ціск, новыя гэтыя ініцыятывы, пашырэнне кантроля, гэта вельмі каштоўны працэс, у сэнсе затратны. Бо на гэта трэба ўсё ж такі ўзмацняць апарат рэпрэсіі, даплочваць ім, па сутнасці змушаць іх да палітычнай больш дзейнасці. Гэта таксама прыводзіць у перспектыве, і мы ўжо бачым, да дэградацыі гаспадаркі, да дэградацыі грамадства. Ось на раство Лукашенка, ну, Лагойску, так ён хіба быў, ён казаў пра тое, што ну вы пакуль не заўважаеце гэтага, але ось такія ўжо працэсы ідуць, калі мы вымушаны прыцягваць больш мігрантаў з усходу, вось Расія там ужо ўся, а вось у нас няма недахоп. Яны не кваліфікаваны, ён кажа, але нам патрэбны рукі. То бок відавочна, што адток прафесійнага класа, прафесійныя страты з Беларусі вельмі вялікі. Нават калі мы з долей скепсісу паглядзім на тую інфармацыю, статыстыку, якую нібы там Бепол распаўсюджвае, што амаль там на 300, на больш, чым там менш зараз у нас 8-900, так атрымоўваецца, што так скарацілася за 5 год амаль колькасць насельніцтва, нават калі мы толькі палову возьмем, што яна не на там 500 тысяч, а хаця б на 200 тысяч, гэта ж вельмі моцны удар па эканомікі, бо з'язджае это кваліфікаваныя людзі, інжынеры, настаўнікі, прафесары, там медыкі, і ўстрымаць гэта немагчыма, а замяніць няма кім. І гэта ўсё, канешне, для сістэмы, нават для такой жорсткай сістэмы, у якой існуе Беларусь, вельмі
каштоўны працэс. Гэта не 30-е гады, калі Сталін казаў, што ў нас незамянімых людзей няма. Зараз тады, канешне, там ўсё у ручным рэжыме працавала, там заводы, калхозы, там забей там мільён, знойдзеш новых працаўнікоў. А зараз, калі ўсё ў сферы высокіх тэхналогій, машынабудаўніцтва, ўсё гэта ж кампутарныя тэхналогіі, гэта складаныя працэсы. Мне распавядалі, што на кераміне закупілі ленты у Італіі, каб пліткі гэтыя рабіць. Там кадры выматыя, і гэтыя лініі не працуюць, бо людзі не ведаюць, якімі апераваць. Ну, што будуць гэтыя унітазы і пліткі рукамі ліпіць, так? І гэта зразумела. Лукашенко жыў у гэтую эпоху індустрыяльнай рэвалюцыі, але ўсё роўна там 70-е, 80-е годы вось гэты ручная праца, яна, ну, па сутнасці была асноўна, хаця ўжо паступова пераходзіла на нейкія канвеерныя, на нейкія больш развітыя тэхналагічныя працэсы. Але Савецкі Саюз адставаў, усё роўна вось гэтая ручная праца, усе мы ездзілі на картошку збіраць яе, там, на лён рукамі, там, і гэтак далей. Зараз ужо так сістэма эканамічная не працуе. Патрэбны высокакваліфікаваныя, нават не інжынеры, а працаўнікі, простыя працаўнікі, якія будуць ленту абслугоўваць. І вымываецца, вось, канешне, нашым людзям, якія выязджаюць, тут цяжка, канешне, знайсці згодна з кваліфікацыяй працу вельмі цяжка за мяжой, ну, але жыць ва ўмовах сталага псіхалагічнага, фізічнага прэсінгу немагчыма. І людзі будуць з'язджаць, і будуць з'язджаць перш за ўсё студэнты, праграмісты, фізікі, матэматыкі, менавіта там, дзе яны запатрабаваныя на захадзе. І ўрэшце рэшт, магчыма, Лукашенко гэта зразумее, альбо яму хтосьці падкажа, што па сутнасці ён знішчае, ну, аснову эканамічную Беларусі, якая, ну, не будзе існаваць і не будзе прадукаваць і эфектыўна працаваць, калі не спыняцца рэпрэсіі, прынамсі фізычныя, ў дачыненні да грамадства. І я думаю, што вось гэта асэнсаванне гэтай сітуацыі, вось калі Лукашенко, ягонае атачэнне, бо я разумею, што там сілавікі не апошнюю ролю гуляюць, увесь час там трымаюць і яго, і унутраныя элементы, інстытуты палітычныя ў напружанні, але, ну, ёсць тыя на сённяшні дзень рэчы, якія проста, ну, неабходна ўлічваць. І калі рэпрэсіі не спыняцца, я думаю, што разуменне гэтае ёсць, ну, дэградацыя будзе значна большай. І зараз якраз вось ёсць гэтае чаканне і магчымасць нейкага такога перафарматавання, наколькі улады гатовыя не на лібералізацыю, яе не будзе, не на дэмакратызацыю, яе не будзе, але прынамсі на паніжэнне ціску фізычнага на людзей, каб даць магчымасць хаця б эканамічна развівацца і эканамічна застацца ў Беларусі. Дарэчы, з аднаго боку, так, вось гэта такая дыхатомія, пэўны парадокс. Вось гэты ціск, ён падрывае, аслабляе эканамічныя асновы рэжыма, ён прыводзіць да дэградацыі, ён прыводзіць да вымывання асноўных элементаў эканамічных пасіянарыяў, палітычных пасіянарыяў з Беларусі. Нібы гэта прыбліжае канец рэжыму. Канешне, гэта ў любым выпадку падрывае яго. Там усё больш і больш ён будзе хісткі. Это можа працягнуцца там некалькі год, але гэта падрывае ягоная аснова. Будзе дэфіцыт, ён пра гэта кажа. Будзе інфляцыя, і Лукашенко таксама пра гэта кажа. Эканамічная нестабільнасць. І нібы гэта павінна умоўна цешыць. Вось, ну, апазіцыйную супольнасць, гэта аслабляе, яшчэ там санкцыі, але з іншага боку, на перспектыву для нас гэта стане вялікай праблемай для дэмакратычнай супольнасці. Чым дольш будзе працягвацца вось гэтае вымыванне і дэградацыя сацыяльна-эканамічная, тым цяжэй будзе выводзіць Беларусь з эканамічнага крызісу і эканамічнага заняпаду. І для нас, ну, калі мы адказна глядзім на перспектыву разбурэння дзяржавы як
не палітычных інстытутаў, як эканамічных, сацыяльных, вымывання вельмі небяспечна. Вельмі небяспечна, бо потым вярнуць людзей у краіну, дзе нічога няма, там тысячы, сотні тысячаў будзе немагчыма. Я хотел бы коротко тут таки зрабіць просто за увагу, что насуперак тому, что кажуць по звестках 8 миллионов 800 тысяч засталося у Беларусі грамадзянаў, но вот мы размаўлялі с эканамісткай Рыжыченко Алісай, і яна кажа, что по яе падліках і по падліках эканамістаў іншых того ж самага Бюро лічба больш рэальная 8500. Это тое, што застаецца. Ну тут можна спрачацца, таму што дакладных звестак... Калі б такі быў бы адток вельмі моцны, эканамічная сітуацыя ў Беларусі была б катастрафічнай. Ну, тут можна спрачацца без дакладных звестак, безумоўна, да якіх доступ закрыты, тут казаць ну, не даводзіцца. Так, я хацеў бы звярнуцца да ўсіх, у нас больш за 1400 зараз гледачоў. Не забывайце подписываться на телеграм-канал спадара Паўла Усова. Таксама не забывайцеся подписываться на YouTube-канал Еврорадио, ставьте свои подабайки, расшэрвайце, націскайце на звоночек, каб не пропусціць наши размовы. Ну і безумоўна, задавайте свае пытанні. Ну і спадар Павел, я б хацеў, от вы узгадалі тэму менавіта спынення там ці змяншэння, сцішвання рэпрэсій. Я б хацеў троху вярнуцца назад і да пераднавагодняга звароту Зянона Пазняка. Там ён звярнуўся да Лукашэнкі, да рэжыма вот менавіта з гэтай тэзай спынення рэпрэсій, усяго гэтага. Ці ёсць разлік, што сапраўды Лукашенко пачуе? Раней вось Зянон Станіславович звяртаўся да Лукашэнкі, каб вызваляў палітвязняў. Можа, вот пачуў, пачаў тут вызваляць, ці працягвае вызваляць. Можа, і тут прыслухаецца. Якія разлікі? Ну, на гэта і разлік. Няма іншых разлікаў. Гэта ўсё ж такі, ну, прызыў у сённяшняй сітуацыі, ну, да элементарных чалавечых нейкіх пачуццяў, да, і Зянон Станіславович таксама звярнуў увагу на элементарных чалавечых пачуццяў у каго? У Лукашэнка? Ну, няхай нават так. І таксама ён, ну, узгадаў той факт, што жыццё ўжо ж так ці інакш, як бы там камусьці не хацелася яго прадліць, яно падыходзіць да канца, і трэба ўжо думаць пра іншыя рэчы і справы. І менавіта таксама на гэта спроба ўздзейнічаць на нейкія, ну, падсвядомыя пачуцці Лукашенка. Якая будзе рэакцыя і пазітыўная, негатыўная, цяжка сказаць, але я лічу, што ў сённяшняй сітуацыі, у тым сённяшнім кантэксце, ну, вызваленне палітычных вязняў ужо фактычна нічым не загражае Лукашенка. І трымаць людзей у такіх жудасных умовах для яго, ну, не мае сэнсу, толькі калі яму патрэбна вось такая абсалютна неабмежаваная сатысфакцыя, так, вось кампенсацыя тых крыўдаў ці тых стратаў, якія ён панёс у 2020 годзе, маральных стратаў. Я яшчэ раз падкрэслю, што вось уся гэтая палітыка рэпрэсій і маральнага ціску, яна будуецца на аснове вось гэтага ўнутранага прыніжэння, якое Лукашенко пачуў. Гэта помста. Гэта фактычна проста помста. І наколькі Лукашенко будзе там гэтую сатысфакцыю атрымоўваць, прыніжаць, ну, мне цяжка сказаць. Ну, лічу, што у кантэксце там сённяшняй сітуацыі прызыў проста нават і просьба зварот выпускаць людзей для такога чалавека аўтарытэтнага, як Зянон Станіславович, вельмі важна, што тут не да, як бы сказаць, не да жыру, так, тут галоўна выцягнуць людзей як мага больш, нават такімі прызывамі, і калі дзякуючы такім прызывам, ну, будзе выпушчана там 10, 100, 20 чалавек, гэта ўжо дасягненне.
Ну просто тое, што нам на сённяшні дзень застаецца, гэта выцягнуць людзей з вязніцы жывымі і непакалечанымі. Іншых у нас ні магчымасцяў, ні мэтаў на сённяшні дзень няма. Ну, то бок мэты у нас ёсць, але магчымасцяў дасягнуць гэтыя мэты на сённяшні дзень у нас няма. Не змяніць сітуацыю ў Беларусі, няма рэсурсаў, магчымасцяў. Не дэмакратызаваць Беларусь, няма рэсурсаў і магчымасці па прычыне таго, што не толькі Лукашенко супрацьстаіць гэтым мэтам і памкненням, а і Расія. І на сённяшні дзень вось гэты гуманітарны аспект вызваліць людзей, выцягнуць іх з вязніцаў, не дапусціць, ну, прынамсі стварыць такую сітуацыю, калі не з'явіцца больш палітычных вязняў, гэта на сённяшні дзень вось асноўная палітычная жыццёвая мэта апазіцыі. Бо гэта тыя людзі, якія альбо будуць прынамсі нейкім чынам удзячныя за тое, што іх выцягнулі, альбо стануць працаваць як вось Пратасевіч на рэжым. Але гэта наша золата, тыя людзі, якія сённяшні дзень залаты запас. Людзі тыя, якія сядзяць у вязніцах, і захаваць гэты запас, выцягнуць іх адтуль, гэта, я лічу, асноўная палітычная задача на сённяшні дзень. Давайте троху любымі метадамі. Згодны. Іншая справа, што адных выцягваюць, другія трапляюць, але тут как бы зразумела, што пакуль што паўплываць на гэты працэс складана. Давайте да іншых тэмаў. Я хацеў бы звярнуцца да тэмы інтэрв'ю Зеленскага і тыя тэзісы, якія ён агучыў, і можа быць троху пераскокваючы, ось зараз паводле паведамленняў беларускага гаюна у Столінскі, Лельчыцкі, Мозырскі і Гомельскія раёны былі перакінутыя падраздзяленні сухапутных войскаў беларускіх. Такім чынам, как бы прысутнасць і колькасць войскаў каля украінскай мяжы была значна павялічаная. Хоць з украінскага боку кажуць, што яны не бачаць у гэтым перамяшчэнні, што там фармуюцца нейкія ударныя групоўкі. Тым не менш, гэта рэакцыя на словы Зеленскага. Гэта чарговая спроба эскалацыі на мяжы такой псіхалагічнага ціску. Ці што гэта? Гэта ўсё разам. Я думаю, што варта перш за ўсё прааналізаваць словы Зеленскага. Гэтыя словы сказаны 3 гады вайны ідзе, так, і яны не здарма сказаныя там у эфіры, і прычым Зеленскі не абмяжоўваў сябе у выразах, розныя словы выкарыстоўваў, што фактычна для палітычнага этыкету не характэрна, прынамсі, для такога ўзроўню. Але агульна, што можна сказаць? Словы Зеленскага сведчаць пра тое, што Украіна ўжо не баіцца эскалацыі з Беларусю, не баіцца ніякіх пагроз з боку Беларусі, не баіцца з'яўлення войскаў у Беларусі. Яны да гэтага рыхтуюцца, і фактычна Зеленскі ўпрост справакаваў Лукашенка. Не ведаю, і не можам мы ведаць, у якім кантэксце ішла размова, але па факце Эйсман пацвердзіла, што такі званок быў, што Коля званіў, так? Лепей ўжо было прамаўчаць, так, чым такія проста перлы выдаваць. Але факт той, што Кіеў прадэманстраваў, што калі раней яны тым больш афіцыйны Кіеў, і нездарма нават Зеленскі ў сваім навагоднім выступе, гэта таксама вельмі важна закрануць, што ён звярнуў увагу на Беларусь, да гэтага, што будзе Беларусь вольнай, будзе жыве Беларусь. Это вельмі важна, бо да апошняга моманту нейкія такія, скажем, правакатыўныя элементы для рэжыму Лукашенка, афіцыйны Кіеў ніколі не выказваў. Былі нефармальныя, неафіцыйныя там заявы з боку генеральнага штабу Украіны, што калі нешта там здарыцца, так, то Украіна нанясе удар, прэвентыўны удар па вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Беларусі. Але ў рытарычным сэнсе, у сэнсе выказванняў ніколі не гучалі такія вострыя словы
пад адресам Лукашенка, тым больш словы, якія фактычна ствараюць супярэчнасці і канфрантацыю паміж Москвой і Менскам, што Лукашенко распісаўся ў сваім бессілі, што ён не вінаваты, так што ён слабы, што ўсё залежыць ад Пуціна і што немагчыма з Пуцінам ваяваць, ты мяне зразумей, я вось такі, але гэта вось удар таксама псіхалагічны асабіста па Лукашенко, удар па вось гэтаму альянсу, это псіхалагічная аперацыя. Ну, я думаю, што рускія ведалі так, што Лукашенко, калі ён званіў, то яны пра гэта ведалі, сітуацыю яны кантралявалі. Але таксама гэта невядома, ці наколькі там Лукашенко ведаў пра тую ж аперацыю, якая там рыхтавалася, пра напад, і асабліва не ўпэўнены ў праўдзівасці. Мы не можам быць абсалютна пэўнены ў праўдзівасці гэтых слоў, але гэта сведчыць, яшчэ раз падкрэслю, што вось гэтыя словы на віншаванне навагодняе, менавіта пэўная акцэнтацыя на Беларусі, потым вось гэта інтэрв'ю, дзе было ясна сказанае паводзіны Лукашенка праяўлены, рэакцыя Лукашенка, гэта прыняжэнне, але гэта перш за ўсё сігнал, што Украіна гатова маральна і псіхалагічна на адкрыццё, там, калі такое здарыцца, другога фронта. І вось гэты сігнал удару па НПЗ, это таксама сведчанне таго, што ўжо пагрозы, сур'ёзнай такой экзістэнцыяльнай пагрозы адкрыццё другога фронту, калі такое б здарылася, для Украіны не з'яўляецца, што яны падрыхтаваныя абсалютна да гэтага. І я думаю, што таксама гэта такая там правакацыя, чаканне нейкіх рэакцыяў і з боку Крамля, і з боку Лукашенка. Ну, а што можа ў гэтай сітуацыі зрабіць Лукашенка? Ну, толькі кампенсаваць нейкімі там манёўрамі, перакіданнем войскаў, якія нічога ніякім стане паўплываць на сітуацыю не можа. І магчыма нават, і Лукашенка гэта разумее, нейкая правакацыя ў дачыненні да Украіны, нейкая больш агрэсіўнае захаванне, ну, прывядзе да паўтарэння курскай аперацыі. І курская аперацыя паказала, ну, там ужо яшчэ там 8 квадратных, прасунуліся на 8 квадратных кіламетраў, што у вельмі кароткім часе і тактычная сітуацыя, абставіны на мяжы з Беларусю могуць змяніцца. Я лічу, што нават перакідванне войскаў на межы з Украінай, такое, ну, якое перакідванне, манёвры, яны хутчэй як рэакцыя на далейшае наступленне украінскіх войскаў у Курску. Тады, калі аперацыя распачалася, так, яны перакінулі даволі шмат вайскоўцаў, і зараз, калі мы бачым наступленне, працяг наступлення, гэта таксама, думаю, рэакцыя, ну, а хто ведае, калі ўжо Украіна заяўляе фактычна словамі Зеленскім, што, ну, мы гатовы нават на эскалацыю з Беларусю, але, канешне, гэта не з'яўляецца асноўнай мэтай і не будзе з'яўляцца, але гэта сведчанне пра вось тое, што ў палітычным кантэксце ўжо няма абмежаванняў на тое, каб дзейнічаць больш радыкальна супраць рэжыму Лукашенка. Бо, яшчэ раз падкрэслю, да сённяшняга моманту, вось да інтэрв'ю Зеленскага, нейкіх правакатыўных выказванняў пад адрес афіцыйнага Менску, ну, не было ніколі. Ну да, ну а увогуле вот это прызнанне, што сапраўды тэлефанаванне было, потым прызнанне, што нічога не мог зрабіць, гэта сапраўды сведчанне таго, што ну, як мінімум у ваенным плане рашэнні ўжо не кантралююцца. Ну, гэта было відавочна. Ну, уявіце сабе, калі ты дазваляеш размесціць на сваёй тэрыторыі. Да гэтага часу там жа ж было мы разам, ну, я там ледзь не дапамагаў планаваць аперацыю. Так, ну там же там три, я вам мапу покажу. Да, превенційны удар. Мы не нанеслі удара, вось то з 3 бакоў рыхтавалася нападзенне на Беларусь. Да, конечно, тут ўсё пазіцыя змяняецца у сувязі з зменай аператыўнай абстаноўкі, так, што на пачатку ён гатовы быў на белым трактары уехаць у Кіеў і ў парадзе перамогі прыняць удзел, там, казаў пра фашысцкі рэжым і гэтак далей. Потым мы бачылі, як гэтая рыторыка змянялася.
Ну а на той час, безумоўна, на той час я лічу, што Лукашенко не адгульваў ніякай ролі, ён не кантраляваў сітуацыю, і рускія маглі не паставіць яго, нават не праінфармаваць яго пра тое, што яны рыхтуюць такую аперацыю, атаку на Украіну. І ўплыў на сітуацыю аперацыйную, стратэгічную Лукашенко быў абсалютна нулявы. Ну паслухайце, ён аддаў Беларусь тэрыторыю на амаль на паўгады, абсалютнае распараджэнне Расіі. Там больш за 600 ракет з тэрыторыі Беларусі было запушчана. І ў аператыўным плане 200 кіламетраў да Кіева. Канешне, без Беларусі вайна ў такім маштабе не была б магчымая ўвогуле. Но немагчымая нам была. Канцэнтрацыя такой ударнай групоўкі да 50 тысяч на тэрыторыі Беларусі, ударнай і паветранай групоўкі. На гэта Масква разлічвала, і гэта было асноўны элемент у вайсковых дзеяннях Расіі. Тым не менш, вось такія заявы Эйсман про тое, што нам няма за што выбачацца, а яны ўвогуле санкцыі ўвялі яшчэ раней, чым Захад і ЗША. Это што, типа, вы нам санкцыі ўвялі, таму мы тут расіян пусцілі, каб яны вас бамбілі? Я лічу, што ввогуле каментаваць выказванні неадэкватныя Эйсман, яшчэ раз кажу, што ў гэтых абставінах лепей было проста прамаўчаць. Ну, про НПЗ нічога не сказалі, ніяк не пракаментавалі. Таму там тое, што ім там няма за што выбачацца, ім насамрэч няма. Калі Украіна пераможа цалкам, то яны першыя прыпалзуць на калені і скажуць: Володя, мы заўсёды за цябе былі, ось выбачы там, ну, вось на табе МПЗ. Такое можа быць, бо для выжывання... Там колоны машин з бітумам стаяць. Так, ім будзем там дарогі будаваць, масты, все, выбача. Зараз, канешне, ім няма за што выбачацца. Ім, перш за ўсё, перад беларускім народам трэба будзе выбачыцца. І на каленях прасіць і па цэнтральным плошчы Менску поўзаць і прасіць прабачэння ў беларусаў, якіх яны катуюць і знішчаюць. Таму там ужо пытанне Украіны важная, але перш за ўсё няхай просяць і будуць прасіць прабачэння ў беларусаў. Што тычыцца Украіны, ну, я думаю, што цяжар, канешне, ўсёй той бяды, якую прынёс Лукашенко для Украіны і для вось нашага рэгіёну, таксама будзе лажыцца цяжарам на нашы плечы. Не тое, што мы там павінны выбачацца, але мы будзем якраз намагацца аднаўляць адносіны добрасуседскія і супольныя нейкія планы па стратэгічнай бяспекі і вайсковай бяспекі будаваць, але, канешне, рэхам і віна ў тым ліку ляжыць на ўсім нашым народзе такая сітуацыя. Ну да, тут сапраўды вельмі цікава з такого пункту гледжання, ці сапраўды вось былі словы пра такія прапановы ударыць па НПЗ, з таго пункту гледжання, што НПЗ Мозырскі, это, як кажуць, такое прадпрыемства, дзе працуе, здаецца, больш за 5000 чалавек кругласуткава. Ну, ведаеце, вось гэтымі словамі тут таксама магла быць вельмі глыбокая правакацыя. Так, то есть фактычна заклікаў да забойства беларусаў. Не тое, што да забойства. Вось уявіце, што калі б Зеленскі купіўся б на гэтую там прапанову, вось адпомсціць, гэта фактычна казус белі. І не ведаюць, і, напрыклад, Крэмль не правакаваў, не ціснуў на Лукашенка, каб ён вось заклікаў Зеленскага нанесці удар. А потым паглядзіце, вось што яны робяць. Яны нас атакавалі, то мы ўключаемся ў вайну. То бок тут з боку Лукашенка гэтыя прабачэнні, калі яны былі, размовы яны заўсёды носяць падвойны маніпулятыўны характар. Я лічу, што збольшага гэта было не тое, што там выбачэнне, гэта была тонкая правакацыя. Калі б такі удар быў нанесены ў першыя дні вайны, я думаю, што
ніякіх абмежаванняў для ўдзелу беларускага войска ў вайсковых дзеянняў супраць Украіны ўжо б не было. Гэта быў бы казус белі. І той факт, што украінская выведка, магчыма, можа, такі інстынкты Зеленскага не дапусціў, бо прыгадайце, амаль на працягу паловы года пасля пачатку вайны былі пагрозы і мабілізацыі, адчуццё, што Беларусь тым ці іншым фармаце вайсковым уступіць у вайну. І для рускіх гэта было вельмі важна. Вельмі важна, каб там няхай нават 10-15 тысяч гэтых сіл спецыяльных аперацый увойдуць ва Ўкраіну, і гэта знову расцягне і рэсурсы, і невядома, як бы ішоў працэс пазней вось абароны Кіева і ввогуле сітуацыі вайсковай. І я думаю, што праз такія словы маглі Зеленскага справакаваць на тое, каб Украіна нанесла удар. Тады думаю, што Лукашенко фармальна вось атрымаў бы маральны дазвол, умоўна, недобрае слова, але такі дазвол на тое, чтобы каб прадэманстраваць ціска на Лукашенка быў, і яму патрэбна была прычына для унутранага, да, так. Беларусам сказаць, вот паглядзіце, яны ж вот. Таму я думаю, што тут ніякіх сапраўднай шчырых прабачэнняў, шчырасці не было. На завяршэнне тэма такая, можа быць, далёкая, але тым не менш. Максім пытаецца, як вам заявы Трампа? Вайна на парозе паўнамаштабная такая, як у 20-м стагоддзі, ці як? Ну, маецца на ўвазе вот это і яго словы наконт Панамскага канала, і Грэнландыі, і Канады. Сённяшнія там здымкі, мне падаецца, што гэтыя дзеянні абсалютна непрадуманыя, абсалютна бессэнсоўныя ў кантэксце таго, што адбываецца. Асабліва, калі гэта адбываецца ў дачыненні да саюзнікаў. Я пакуль што не магу зразумець сэнсы і мэты тых і заяваў, і тых крокаў, якія павышаюць узровень напружанасці якраз такі ў заходнім свеце. Калі ён павінен быў быць кансалідаваны і ў дачыненні да агульнай пагрозы. Вось паглядзіце, па сутнасці, аўтарытарны свет, новы аўтарытарны парадак, які ўсталяваўся Кітай, Іран, Расія слабы, прайграе на некаторых там тактычных накірунках, Сірыя, хаця невядома, што там далей будзе. Тым не менш ён кансалідаваны. Ён узаемадзейнічае паміж сабой. Нават сёння Макрон заявіў, што фактычна ядзерная праграма Ірану, яна пераходзіць на стадыю новую, калі фактычна Іран зробіць ядзерную бомбу. І я думаю, што і Кітай, і Расія ў гэтым працэсе дапамагаюць Ірану. Па сутнасці мы бачым кансалідацыю, ідэалагічную супярэчнасці, ідэалагічных такіх заяваў, дачыненні адзін да аднаго яны не робяць. Так, ні Кітай у дачыненні да Расіі, там ні Іран ніякіх прэтэнзій, нават у Азоўскім моры там прыйшлі да паразуменняў, хаця напружанасці там застаюцца, але так ідэалагічна яны выглядаюць кансалідавана. А заходні свет, заходні парадак у перыяд крызісу даволі глыбокага, ён дэкансалідаваны. Там Трудо сыходзіць у адстаўку. Трамп, Маск робяць заявы правакатыўна не толькі ў дачыненні там да Даніі ці да Канады, а нават да Великабрытаніі, якая з'яўляецца асноўным саюзнікам. У Еўропе мы бачым, паглыбляецца крызіс, выбары ў Нямецчыне. Там невядомая сітуацыя на ўсходзе Еўропы. Фіца там гуляе ўжо клоуна пуцінаўскага разам з Орбанам. Сітуацыя непрагназавальная, непрадказальная ў Румыніі новая, там выбары прызначаны. Грузію прайгралі цалкам. Грузія зараз, па сутнасці, ўсё вярнулася ў кантэкст палітычных уплываў Расіі. Невядома, чым скончацца выбары ў Малдове парламенцкія. Там гульня вельмі актыўна вядзецца, нягледзячы на тое, што прэзідэнцкія выбары выйграла Майя Санду. І дзеля таго, і замест таго, каб кансалідаваць
ўсе рэсурсы дэмакратычныя зрабіць ясныя заявы адносна Китая, адносна Ірана, адносна Расіі. Ну, Трамп дазваляе сабе рабіць абсалютна недазваляльныя рэчы. Вось гэтага для мяне я не магу зразумець, і для мяне гэта непрымальна. Ну, канешне, не факт, што за гэтым будуць нейкія дзеянні, але вось гэтая напружанасць, ну, я як напісаў, гэта, ну, спроба прадэманстраваць неабмежаваную волю, так, што ніякія там не святовыя дэмакратычныя стандарты на волю Трампа, ягоны там палітыку валюнтарыскую не мае. Но якія будуць, тым не менш, гэта не азначае, што гэта трэба было рабіць, і хутчэй, як я таксама напісаў, лепей было б там Аляску, не Аляску, а Камчатку зрабіць там 51-м штатам. Вось, ну так, вось прадэманструй сваю волю. Вось Аляска далучыцца да США. Ну, не Аляска, прабачце, Камчатка. Камчатка. Ну, ці вот Мексіка, да прыкладу, таксама такая добрая краіна. Чамусьці Мексіку нет. А Канаду, понимаете, такі муда. Слухайте, а ўзяў бы даяднаў США да Канады? Ну, гэта ўжо было прыняжэнне. Так сабе не можа дазволіць. Добра, дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. 2200 з гакам у нас гледачоў было падчас гэтага стрыма. Гэта добры такі пачатак года для нашых рэгулярных стрымаў штотыднёвых з Паўлам Усавым. Мы працягнем гэтую добрую традыцыю сустракацца, аналізаваць, абмяркоўваць. Павел Усаў, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, подписывайтеся на телеграм-канал Паўла Усава. Ну і, безумоўна, не забывайце пра YouTube-канал Еўрарады. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, каб як мага большая колькасць людзей паслухалі, паглядзелі, далучыліся да абмеркавання важных тэмаў. Дзякую вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь.